Стабильность нас ожидает. Стабильности не будет. Каго зарэгіструюць кандыдатамі ў прэзідэнты, стане вядома толькі 14 ліпеня. Гэта апошні з магчымых дзён паводле графіку выбарчай кампаніі. На агітацыю застанецца меней за месяц. Просто все хотят честных выборов, и я хочу. Вот и все. На сегодняшний момент просто честных выборов. На гэтым тыдні большасць падзеяў, звязаных з выбарамі, адбывалася ў турмах і судах. Пацярпелыя ў крымінальнай справе прызналі і старшыню цэнтрвыбаркаму Лідзію Ярмошыну, якая паскардзілася ў следчы камітэт на пагрозы ад блогера Сергея Тихановскага. Что означает надпись на пикете госпожи Тихановской со словами «прихлопнуть»? Ну и далее оскорбительное прозвище меня. «Прихлопнуть» – это слово синоним «убить», «уничтожить». Это угроза. Сергей Тихановскі за кратамі. На яго заведзены 2 крымінальныя справы за напад на міліцыянта і падрыхтоўку да беспарадкаў. На гэтым тыдні Тихановскі ў 2 судах спрабаваў абскардзіць турэмнае пакаранне, паўсюль без поспеху. Ягоная жонка Святлана, магчымая кандыдатка ў прэзідэнты, расчараваная адсутнасцю падтрымкі ў Беларусі. Международную я ощущаю, а какую-то глобальную поддержку людей, за которых сейчас Сергей сидит, да, вы знаете, к сожалению, нет. Но если так легко людей напугать, зачем тогда это все было? То есть не ожидали, зачем нужно было, не знаю, давать надежду Тихановскому, что вы что-то можете поменять? И потом все так резко от этого отказались. Люди что, перемен боятся? Все хотят и все боятся, так а что, один Тихановский должен был это делать? Так он сейчас сидит, что все, конец стране? Тым часам некаторых фігурантаў справы Тихановскага без тлумачэнняў пачалі выпускаць на волю, хаця свае адміністрацыйныя арышты яны яшчэ не адседзелі. Выпустили. Пока еще не понял, что как. Потому что привык уже. Сначала первое время морально тяжело, но очень помогали вот эти вот открытки, письма. Это все очень круто помогали. Зноў шматлікія акцыі беларускай салідарнасці прайшлі за мяжой. На беспрэцэдэнтна шырокія пратэсты дыяспары, аднак у самой Беларусі ўзніклі розныя погляды. В демократичных краинах за межами Беларуси можно все что угодно робить и ходить со стягами, а вот сюда приехать, вот это вот питание великое. Смогут ли які падтрымліваюць гэты рух тут продемонстрировать позицию и солидарность в Беларуси. Досвід шматлікіх, так бы мовіць, рэвалюцый, узрушэнняў показывает, что так, конечно, они вырашаюцца ў рэшце рэшт, апошнюю кропку ставяцца внутры краіны. Але міжнародны кантэкст пэўнае значэнне мае. А вот ад таго, якім будзе этот кантэкст, кіраўнікі урадаў Чэхіі, Польшы, Амерыцы, я не ведаю, Кітай, Бангладеш, там, яны глядзяць на грамадскую думку, а грамадская думка фармуецца ў тым ліку і адпаведнымі дыяспарамі. На гэтым тыдні ў еўрапарламенце загучалі рэзкія выступы, якіх на адрас Беларусі не было ўжо 10 гадоў. Дэпутаты заклікалі да санкцыяў еўразвязу супраць чыноўнікаў, адказных за рэпрэсіі ў Беларусі, а таксама патрабавалі правесці сумленныя выбары і вызваліць палітвязняў. We are with them. Жыве Беларусь. Жыве Беларусь. Thank you. А ў Беларусі крымінальныя артыкулы выставілі на гэтым тыдні палітыкам Міколу Статкевічу і Сергею Спарышу. Працягнулі тэрмін Паўлу Севярынцу, далі 15 сутак анархісту Змітру Паліенку. Крымінальныя злачынствы закідаюцца відэаблогерам Дзмітрыю Казлову і Сергею Пятрухіну. Не выпусцілі блогера Ігора Лосіка. Праваабаронцы прызналі палітвязнямі ўжо 24 чалавекі. Апошнія пратэсты, калі людзі выходзілі на вуліцы без заклікаў апазіцыйных лідараў, і ось самаорганізацыя, яна была звязаная з альтэрнатыўнымі сродкамі інфармацыі, у тым ліку паведамленнямі палітычных блогераў. Я думаю, што таксама вось гэтая з'ява, яна напружыла беларускія ўлады, і калі яны прымалі рашэнне пра рэпрэсіі супраць блогераў. Так самаарганізоўваецца, да прыкладу, супольнасць раварыстаў. Як найменей раз на тыдзень яны праводзяць у Менску роварны флэшмоб на знак салідарнасці з палітвязнямі. Іх і саміх ужо затрымліваюць і судзяць. Тым часам дзяржаўны тэлеканал АНТ паказаў аператыўныя здымкі допыту былых падначаленых Віктара Бабарыкі і кавалкі іх паказанняў. У відэа фігуруюць вялікія сумы гатоўкай. Аўтары сюжэту абвінавачваюць Бабарыку ў хабары. Адвакат Бабарыкі Дзмітрый Лаеўскі кажа, калі дастаткова доказаў, у паказе кіно няма патрэбы.
Калі кіно з'явілася, грош цана сцэнару і абяцае, што адказ не прымусіць сябе чакаць. У чаканні рэгістрацыі прэтэндэнты на прэзідэнцтва запускаюць інтэрнэт-апытанні. Мэта Валеры Цапкалы, у якога ЦВК адсеяў шмат подпісу, пацвердзіць падтрымку выбарцаў. Мы сейчас на нашем сайте запустили тоже инициативу, чтобы люди заходили и подписывались за нас в онлайне, то есть для того, чтобы мы могли повторно верифицировать этих людей. Яшчэ адзін прэтэндэнт Сергей Чэрачын, наадварот, вырашыў параіцца онлайн ці не зняць яму сваю кандыдатуру. Сайт chedelать.bel, созвучно «что делать.бел». И там как раз-таки обычные люди, мы хотим провести свою социологию, могут проголосовать за то, чтобы мы снялись, либо продолжили участие в этой электоральной кампании. За асуджэнне міліцэйскага гвалту губляюць працу многія журналісты, спартоўцы і людзі мастацтва. АНТ звольніла вядомую беларускую гімнастку Мелітіну Станюту і шоумена Дмітрыя Кахно, якія асудзілі затрыманні каля крамы Сымбальбай. Вымусілі звольніцца вядоўцу дзяржаўнага тэлеканалу СТБ Антона Мартыненку. Адхілілі ад славянскага базару вядоўцаў Дзяніса Дудзінскага і Кацярыну Раецкую. Пераможцу славянскага базару Алексея Гроса адлічылі з універсітэту культуры і адмовілі яму ў выступах пасля выказванняў за справядлівыя выбары. Слез моих никто не видел, слов моих никто не слышал. От всего, что ненавидел, я бежал по краю крыши. Увогуле, гэта, напэўна, першае за шмат дзесяцігоддзяў выбараў у Беларусі, у якіх вялікая незразумеласць, няма дакладнага выніка. Ну, ёсць вялікая упэўненасць, што Лукашенко захавае ўладу, але ніхто не гатовы пакласці сваю галаву на плаху і сказаць, што так дакладна будзе. І вот калі вот такая неўпэўненасць ёсць, то узнікаюць надзеі, і кандыдаты надзеі, і людзі, якія пачынаюць дзейнічаць не толькі чыстым розумам, але і сэрцам, рэагуючы на тое, што адбываецца. Спевака Дмітрыя Калдуна, які выступаў 3 ліпеня перад Александром Лукашэнкам, шпіталізавалі з каранавірусам. Аднак пазней Міністэрства аховы здароўя абвергла, што ў Калдуна ковід. А Лукашенко абвясціў, што коронавірус у Беларусі практычна пераможаны. Уже сегодня, можно сказать, мы победили. Каментатары, аналізуючы афіцыйныя лічбы коронавірусу, робяць выснову, што бліжэй да выбараў будзе абвешчаная поўная перамога над ім. Спачатку росту колькасці новых інфікаваных, потым падзення. І вот гэта падзенне ідзе роўнай такой вот, так сказать, лініі. І калі унізе паставіць даты, там, скажем, 1 ліпеня, 10, 20, 1 жніўня, дык вось гэты графік апускаецца вот акурат да 7 жніўня. Вось калі так пойдзе і далей, гэта афіцыйная статыстыка Міністэрства аховы здароўя, дык колькасць новых інфікаваных знізіцца да нуля акурат за 2 дні да прэзідэнцкіх выбараў. Вельмі добры для ўлады паказчык.